Дзе мяжа беларускага цярпення і ці беларусы будуць маўчаць у кожнай сітуацыі? З гэтымі пытаннямі скіроўваемся ў Слуцк праз 50 гадоў пасля сапраўднага бунту жыхароў гораду. Справа беспрэцэдэнтная на той момант. Случакі ў змаганні за справядлівасць спалілі будынак суда разам з суддзёй, загінуў афіцэр МУС. А горад аказаўся ў чорным спісе на мапе Беларусі. Сергій Пацасоны. Слуцк – спокойный город, лічыць крыху больш за 60 тысяч жыхароў, але мае і зусім неспокойные сторонки истории. Зарево было видно, большое зарево. Горел суд, так, на следующий день я пошел в школу, и у нас это был 67-й год. Гэтак жыхары гэтага гораду выказвалі нязгоду з выракам. Суддзя згарэла ў падпаленым будынку, загінуў міліцыянт, адбылася масавая бойка з міліцыяй і ўнутранымі войскамі. Страх Господні быў да ўсё. Это вообще не высказаць і не расказаць. Помню, настаўнік па пеніі казаў, што яго многа друзей пасаджалі. Пастрадалі людзі, некаторыя невінныя. Много невинных пострадало. Когда складывается несколько факторов в одно, вот тогда получается взрыв. Терпеть человек может до определенной поры, когда уже нет сил терпеть, тогда начинаешь либо кричать, либо бунтовать, либо драться. Суд обвинуватил працаўніка гарвыканкаму Геннадия Гапановича у хулиганстве. Хоть той разом со сваяком сбил рабочего, який поздней помер. Тысячи человек домагаліся больш жорсткой отказности. Кричали, разорвать его надо, и то ей убить. А потом подъехал этот воронок, его тайно вывели, да и увезли. А бунтаўшчыкоў жорстка пакаралі, дваіх расстраляли, амаль 15 чалавек атрымалі вялікія турэмныя тэрміны. Люди бунтавались, с тех пор у нас у Слуцке своих местных во власти никого не допускали. Поверьте мне. То есть сделали выводы? Сделали выводы, что политически ненадежный город. И мы такие жители. Видать, воля до супротиву сапраўды у крыві жыхароў городу. Менавіта тут отбылося и слуцкое паўстанне, калі баранили белорусскую незалежность от советов у 1920 годе, а у 67-м змагаліся с несправедливостью того ж советского суда. Сергей Пацасонны, Белсат.